Чым хваліцца і чаго баіцца Лукашенка, каму ён давярае больш за ўсіх астатніх, а таксама страшны ліст за кратаў і новыя інструкцыі беларускім чыноўнікам. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Касмічны экстаз Лукашэнкі працягваецца, толькі цяпер ужо не ў Мінску, а ў Маскве. Туды ён прыляцеў учора і адразу ж правёў вялікую, аж 4-гадзінную сустрэчу з Пуціным. Праўда, спачатку галоўнай тэмай іх спаткання была бяспека, то бок вайна, таму большая частка сустрэчы прайшла за закрытымі дзвярыма. І аб чым там гаварылі і пра што дамовіліся, сакрэт і таямніца. Але ж сам Лукашенко пазней не стрымаўся і пахваліўся, што паўдзельнічаў у пасяджэнні расійскай рады бяспеки. Так, в общем-то, неплохо обсудили те проблемы, которые мы договаривались по телефону накануне, что нам надо повстречаться и обсудить их. Но вчера я встретился, был Совет Безопасности, Владимир Владимирович пригласил меня на Совет Безопасности, я смог переговорить со всеми членами Совета Безопасности России по тем или иным вопросам. И с министром обороны, и с директором ФСБ, и внешней разведки, и Сергей Лавров был министр иностранных дел. Пасля Лукашенко выйшаў да прэсы і, як звычайна бывае, падчас выступаў без паперкі яго троху панесла. Напрыклад, Лукашенко міжволі вельмі дасціпна патлумачыў, чаго баіцца і чаму сядзіць ціха. Знаете, это самое простое решение. Завтра Искандер поставил на позицию, впихнул туда ракету. Я не говорю про ядерную боеголовку. Впихнул, и высокоточное оружие полетело в Киев. Это проще всего. Но надо понимать последствия. Не забывать, что у нас полстраны находится в радиусе 100 километров от Киева. В том числе и Мозырский НПЗ, который, к счастью, сегодня работает без перебоя, модернизированный, и вы заправляетесь топливом Мозырского НПЗ. Затым ужо была паказальная сустрэча ў чацвярых. Да Лукашэнкі і Пуціна далучыліся Марына Васілеўская і касманаўт Олег Навіцкі. Праўда, сцэнар быў чамусьці вельмі дзіўным. Напрыклад, Лукашенко і Путін пазванілі сям'і аленяводаў з расійскай поўначы, каб павіншаваць тых з 50-й гадавінай шлюбу. Евсей Юрьевич, слышите нас? Слышу. Это кто? Все свои. Из Кремля с вами. Ваши друзья из Кремля. Хорошо. Таксама Лукашенко папрасіў у Пуціна адправіць у космас яшчэ адну сімпатычную беларуску. На гэты раз дублёрку Васілеўскай Анастасію Лянкову. Маўляў, усё роўна грошы на яе падрыхтоўку выдаткавалі вялікія. Дык давай запусцім і яе. Праўда, ці знайшла такая ідэя Лукашэнкі падтрымку ў яго калегі, пакуль невядома. Працягваецца касмічная ліхаманка і ў Беларусі. У Мінску усталююць скульптуру, прысвечаную палёту Марыны Васілеўскай на МКС. Кампазіцыю ўжо распрацоўвае скульптар і народны мастак Беларусі Іван Міско. Ён кажа, што варыянтаў шмат і канчатковую версію будуць узгадняць непасрэдна з Васілеўскай і касманаўтам Олегам Навіцкім. Але ўжо вядома, што скульптуру зробяць з бронзы і граніту. А Наталья Качанова другі раз запар стала старшынём Савета Рэспублікі. Намінальна яе выбралі самі так званыя сенатары таемным галасаваннем. Але ж зразумела, што ўсім усё і так зразумела. Прычым такое прызначэнне хоць і выглядае чаканай і панылай падзеі, але ж гэта важны і паказальны момант. Бо ў выпадку смерці Лукашэнкі ўлада пераходзіць менавіта да старшыні Савета Рэспублікі. І менавіта ён, а не прэм'ер-міністр, будзе кіраваць Беларусю ў гэты час. Таму тое, што на гэтай пасадзе пакінулі Качанову, знак, што чыноўніца па-ранейшаму карыстаецца надзвычайным даверам Лукашэнкі і застаецца адной з найважнейшых асобаў у яго сістэме. І вось калі Качанову не абдзялілі, то маму Колі Лукашэнкі Ірыну Абельскую якраз наадварот. Абельская, якую цяпер таксама зрабілі сенатаркай, не стала кіраўніком ніводнай камісіі, хаця чакалася, што ёй падбяруць нейкае цёплае месца. Праўда, Абельскую ўсё ж уключылі ў камісію па адукацыі і культуры, але ўсяго толькі шараговым удзельнікам. Узначальвае тую камісію былы ідэолаг адміністрацыі Лукашэнкі Ігар Луцкі.
Беларускі суд самы гуманны суд у свеце. Праўда, толькі калі справа тычыцца здзекаў над жанчынамі. 46-гадовы Віцебчук больш за год піў і здзекаваўся са сваёй жонкі. Рэгулярна яе збіваў і рукамі, і піўнымі бутэлькамі, а таксама душыў і пагражаў забойствам. У выніку жанчына пайшла ў міліцыю, але агрэсіўнага мужа адразу ж адпусцілі пад падпіску аб нявыездзе, а суд даў яму смешнае пакаранне – 260 гадзінаў грамадскіх прац. Само сабою, мужчына не спыніўся і неўзабаве на яго завялі яшчэ адну справу за катаванні, бо збіццё працягвалася, а аднойчы муж проста зламаў жанчыне нос. Але ж і тут адпраўляць агрэсара за краты ніхто не спяшаўся. Да суда яго зноў выпусцілі пад падпіску, а падчас разгляда справы суддзя памяняў яе на больш мяккую частку артыкула, а зламаны нос палічыў больш мяккім цялесным пашкоджаннем. Нечаканую гуманнасць суд праявіў і ў выраку. Скончылася тым, што мужчына атрымаў усяго год хатняй хіміі, а таксама яго прымусілі лячыцца ад алкагалізму. Выглядае дзіка, асабліва на фоне канвеера палітычных прысудаў, калі людзей за каментар, фота альбо данат адпраўляюць на некалькі гадоў у калонію. Але тут жа зноў нагадаем, што ў Беларусі проста няма закона супраць хатняга гвалту, бо супраць яго асабіста выступае Лукашенка. І вось красамоўныя наступствы такога рашэння. Страшны ліст з турэмнай камеры. Палітзняволеная Кацярына Новікава, якая знаходзіцца ў СІЗА на Валадарцы, змагла перадаць з-за кратаў апісанне жахаў, якія рабілі з ёй сілавікі. Прычым падобна, што пісьмовыя прыналежнасці ёй не даюць, бо ліст дзяўчына напісала на кавалку туалетнай паперы. Цяпер гэты ліст апублікавалі журналісты Белсата. Новікаву затрымалі яшчэ летам 23-го года ў адной начнушцы, у якой яна і знаходзілася ў СІЗА да першай перадачы ад родных. Дзяўчыну абвінавацілі аж па 7 артыкулах, сярод якіх і перашкода дзейнасці журналіста і распальванне варожасці. Цяпер яна піша, што адразу пры затрыманні яе збіў супрацоўнік Губазік Іван Васілевіч. Тое ж адбылося і ў штабе Губазік на вуліцы Рэвалюцыйнай 3, дзе яе ставілі на сцяг і білі ўсім кабінетам, у тым ліку і па галаве. Акрамя таго, Новікава піша, што лісты да яе амаль не даходзяць. Ёсць праблемы і з медыцынскай дапамогай. Дзяўчына упала з другога паверха з ложка і ударылася галавой аб драўляную паліцу. Ёй зрабілі здымак, але ўжо больш за месяц не паведамляюць яго вынік. Суд па справе Кацярыны ўжо прайшоў. Цяпер яна піша, што на працэсе пацярпелымі па яе справе выступалі тыя, ад каго яна сама пацярпела ў 20-м годзе. І тут падобна маюцца на ўвазе сілавікі. Уласная маці агаварыла дзяўчыну перад следчым. Суддзя ж і пракурор адкрыта тапілі за Лукашэнку і прыніжалі яе, як маглі. Вядома, што ў выніку Новікаву асудзілі на 6,5 гадоў зняволення, а таксама яна павінна заплаціць 3000 рублёў у якасці кампенсацыі пацярпелым. Падпалкоўніку міліцыі і дырэктару будаўнічага прадпрыемства пагражаюць вялікія тэрміны. У Мінску хутка пачнецца працэс па чарговай карупцыйнай справе, і на лаве падсудных будуць двое. Першы фігурант справы – гэта Сяргей Кляўко, 50-гадовы былы міліцыянт і тылавы начальнік дэпартамента аховы, які больш за 27 гадоў праслужыў у міліцыі. Кляўко выйшаў на пенсію ў студзені 23-го года ў званні падпалкоўніка. Прычым падчас цырымоніі асабліва адзначалі, як пахарашыў дэпартамент аховы за час Кляўко. Другі абвінавачаны 40-гадовы Дмітрый Харужык. Ён некалькі гадоў узначальвае Мінскрамбуд. Гэта вялікая дзяржаўная арганізацыя, якая займаецца будаўніцтвам. Таксама яна займаецца вытворчасцю будаўнічых матэрыялаў, здае ў арэнду тэхніку і памяшканні, а таксама мае ўласны санаторый-спадарожнік пад Мінскам. Хто каму даў хабар і колькі, пакуль невядома, але аддзел тылавога забеспячэння, які ўзначальваў падпалкоўнік Кляўко, займаецца якраз закупкамі, рамонтам будынкаў, будаўніцтвам і ўвогуле сочыць за тым, колькі рэсурсаў выкарыстоўвае дэпартамент аховы. Цяпер жа абодвум фігурантам гэтай справы пагражае аж да 15 гадоў калоніі. Беларуская загадка. Колькі чыноўнікаў патрэбна, каб пракантраляваць рамонт пліткі ў Віцебску? А вось вам і адгадка. Як мінімум 12. І калі вы не разумееце, што адбываецца на гэтым фота, то патлумачым. Гэта старшыня мясцовага гарвыканкама Геннад Сабыніч разам з цэлай дэлегацыяй выбраўся паглядзець на абноўленую вуліцу Суворава.
Чыноўнікам забаранілі звальняць чыноўнікаў. Цікавы дакумент патрапіў у рэдакцыю выдання «Флагшток». Гэта інструкцыі для гомельскіх дзяржслужачых пра кадравыя перамяшчэнні, якія распрацавалі ў апошнія гады. І мэта гэтых інструкцый – барацьба з кадравым голадам. Зараз мясцовыя органы ўлады патрабуюць ад дзяржпрадпрыемстваў і арганізацый няўхільнага выканання гэтых інструкцый. Аказваецца, што цяпер у рэгіёнах дзяржаўных служачых нельга звальняць проста так з кіруючых пасад. Старшыні райвыканкамаў павінны узгадняць са сваім начальствам усе такія выпадкі, а таксама загадзя знайсці замену і прыкласці біяграфію патэнцыйнага работніка. Тое ж самае і з маладымі спецыялістамі. Цяпер утрымаць маладога чалавека ў правінцыі вялікая бяда для лукашэнкаўскай сістэмы. І ў выніку чыноўнікаў абавязалі любое звальненне маладога номенклатуршчыка таксама узгадняць з начальнікамі. Працягваюцца тэатральныя зачысткі. Звольнены дырэктар мінскага тэатра лялек Дмітрый Сямёнаў. Прычыны яго звальнення пакуль невядомыя, але гэта ўжо трэцяе такое звальненне за месяц. Да таго з пасады знялі дырэктара музычнага тэатра Сергея Пукіту за тое, што сімфанічны аркестр сыграў песню Віктара Цоя пад назвай «Перамен», а поўная заля гледачоў спявала яе стоячы. Яшчэ раней знялі з пасады мастацкага кіраўніка віцебскага лялечнага тэатра Віктара Клімчука. Там прычынай звальнення называюць невыкананне прызначанага плана. А беларускія ратавальнікі працягваюць дапамагаць не толькі людзям, але і жывёлам. Днямі яны прыехалі на незвычайны выклік у Мядзел, дзе давялося выцягваць барсука з калодзежа. А ў Салігорску ратавалі лася, які ў літаральным сэнсе заблукаў у возеры. Жывёла заплыла ў цэнтр вадасховішча, спалохалася і не ведала, што рабіць далей. У абодвух выпадках усё скончылася добра, і барсук і лось, жывыя здаровыя, вярнуліся ў лясы. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале вас чакае чарговы цікавы сюжэт. Таму, каб нічога не прапусціць, падпісывайцеся на канал, а таксама стаўце лайкі, дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.